Лукашенко вырашыў зноў зрабіць сабе доўгія выхадныя. Звычайна па панядзелках кіраўнік Беларусі сустракаецца з расійскімі гастралёрамі ці праводзіць нейкія нарады. Але ж сёння ён вырашыў зрабіць сабе дадатковы выхадны і не адсвечваць трэці дзень запар. Але каб зымітаваць бурлівую дзейнасць свайго начальніка, Наталля Эйсмонт паведаміла, што ён заслухаў даклады ажно 3 сваіх падначаленых. Так, міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў, які ў пятніцу з Лукашэнкам быў у Бярозаўскім раёне, цяпер нібыта адсправаздачыўся аб ходзе жніва. І калі паслухаць гэтага чыноўніка, то сёлета Беларусь чакае рэкордны ураджай. На сегодняшний день мы убрали уже практически 90% озимого рапса. Мы идем со значительным опережением прошлого года. Мы в этом году уже намолотили более 1 миллиона тонн зерна озимого рапса. В прошлом году мы вышли на 1 миллион зерна рапса в целом с яровым. Поэтому в этом году мы, наверное, продемонстрируем одно из высоких значений в достижении намалота этой культуры. Ну а кіраўнік Міністэрства надзвычайных сітуацый Вадзім Сіняўскі расказаў пра ліквідацыю наступстваў непагадзі на захадзе краіны і ўдзел ратавальнікаў ва уборачнай кампаніі. Мы сегодня 237 человек выделили для уборки урожая. Работает 69 комбайнеров на комбайнах, также люди работают помощниками комбайнеров, на автомобилях по отвозке зерна и операторами КЗС. Пра наступствы стыхіі Лукашэнку дакладваў і губернатар Гродзенскай вобласці Юрый Караеў. Вядома, ніякага Лукашэнку пры гэтым не паказалі, а самі чыноўнікі адказвалі на загадзя падрыхтаваныя пытанні прапагандыстаў у інтэр'ерах сваіх ведамстваў ці побач з імі. Звычайна такі фармат выкарыстоўваецца па серадах, калі трэба замаскіраваць выхадны Лукашэнкі пасярод тыдня. Але з чым звязанае сённяшняе яго маўчанне застаецца загадкай. На мяжы з Украінай сакрэтна дабудоўваюць вайсковы гарадок, дзе будзе дыслакавацца новая брыгада сіл спецыяльных аперацый. Ад пачатку гэтага года актыўна вядуцца працы па стварэнні сучаснага падраздзялення ўзброеных сіл Беларусі, 37-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгады. Яна будзе размешчаная непадалёк ад Гомеля. Як расказаў камандуючы сіл спецаперацыі Александр Ільюкевіч, ужо сфарміраваны шэраг падраздзяленняў, набраныя афіцэры і прызваны асабовы склад. Канчатковая перадыслакацыя новай вайсковай структуры на мяжу з Украінай плануецца ў 2027 годзе. Як паведамляла выданне «Флагшток», усяго на будаўніцтва інфраструктуры для вайскоўцаў пад Гомелем з бюджэту плануюць патраціць больш за $120 мільёнаў. 37-я брыгада стане 4-тым падобным фарміраваннем у Беларусі. Іншыя дыслакуюцца ў Брэсце, Віцебску і Марыйнай Горцы. Стала вядома пра смерць былога міністра эканомікі Беларусі, а таксама дачкі рэпрэсаванага паэта, якая была навуковай кіраўніцай курапатаў. Уладзімір Шымаў узначальваў Міністэрства эканомікі з 1996 па 2002 год, а пасля доўгі час працаваў рэктарам Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Таксама ён заснаваў і рэдагаваў беларускі эканамічны часопіс і быў галоўным рэдактарам нацыянальнага атласа Беларусі ды геаграфічнага атласа настаўніка. Шымаву было 77 гадоў. Адметна, што адзін з яго сыноў Усевалад з'яўляецца аўтарам праімперскіх і чарнасоценных сайтаў, а другі, Яраслаў Шымаў, узначальвае рускую службу «Радыё Свабода». Таксама на 90-м годзе жыцця памерла Майя Кляшторная. Яе бацькам быў Тодар Кляшторны, якога забілі ў ноч расстраляных паэтаў 30 кастрычніка 1937 года разам з сотняй іншых прадстаўнікоў беларускай эліты. Прайшоўшы праз лагеры, Майя Кляшторная вярнулася ў Беларусь у 1955 годзе і стала архітэктаркай. Яна займалася пытаннямі горадабудаўніцтва і шмат зарабіла для увекавечання памяці ахвяр савецкіх рэпрэсій. Таксама Кляшторная была навуковай кіраўніцай мемарыяльнага комплекса «Курапаты». Латвія нечакана цалкам закрыла мяжу з Беларусю. Ну а лукашэнкаўцы ўжо пагражаюць наступствамі. Вечарам пятніцы міністр унутраных спраў балтыйскай краіны Янис Домбрава паведаміў пра спыненне працы адзінага дзейнага пункту пропуску патарнейкі на латвійска-беларускай мяжы. Здарылася гэта нібыта па тэхнічных прычынах праз збой працы інфармацыйных сістэм. Ні прычын збою, ні тэрмінаў яго выпраўлення латвійскі бок не паведаміў, і дагэтуль мяжа застаецца заблакаванай. Праз 3 дні на сітуацыю адрэагавалі ў Міністэрстве замежных
унутраных спраў Беларусі. Лукашэнкаўцы не поверылі ў версію з тэхнічным збоем і побачылі ў закрыцці мяжы палітычную падаплёку. Больше всего поражает то, что в погоне за политическими очками в Риге в очередной раз забыли о людях. Никто не удосужился заблаговременно уведомить граждан, сделав их разменной монетой в политической игре. Беларуская МЗС заклікала афіцыйную Рыгу правесці расследаванне сітуацыі, а таксама прыгразіла мерамі ў адказ, у тым ліку асіметрычнымі. Якой можа быць рэакцыя лукашэнкаўцаў было прадэманстравана мінулай восенню, калі пасля закрыцця літвой мяжы з Беларусю яны фактычна паставілі на лічыльнік сотні літоўскіх фур. І тая сітуацыя вырашылася толькі пасля ўмяшальніцтва Злучаных Штатаў. За 2 дні у Брэскай вобласці у ДТЗ загінулі 5 чалавек. І ў сувязі з гэтым Кубракоў падняў даішнікаў па трывозе. У пятніцу вечарам у абласным цэнтры здарылася страшная аварыя з удзелам матацыкла і мапеда. Як расказалі ў міліцыі, кіроўца двухколавай Хонды зладзіў гонкі з іншым аўтамабілем проста на ажыўленай вуліцы. У выніку матацыкл на вялікай хуткасці урэзаўся ў мапед, які ехаў у спадарожным кірунку. На месцы загінулі 3 чалавекі. Гэта кіроўца мапеда, а таксама мужчына і жанчына, якія ехалі на Хондзе. Ад удару цела 32-гадовай пасажыркі разарвала на часткі. А ў Бярозаўскім раёне матацыкліст не даў рады кіраванню і з'ехаў у кювет. Кіроўца загінуў на месцы, а яго жонку шпіталізавалі ў цяжкім стане. Усяго ж за 2 дні на Брэшчыне ў аварыях загінулі 5 чалавек, яшчэ 5 атрымалі раненні. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў падняў па трывозе асабовы склад Дзяржаўтаінспекцыі і для стабілізацыі сітуацыі загадаў накіраваць на паўднёвы захад мотапатрулі з Гомельскай і Гродзенскай абласцей. Таксама ў Брэст адправілі спецпадраздзяленні «Стрыла», якія нясуць службу ва ўзмоцненым рэжыме. У Беларусі была зафіксаваная рэкордная спёка, а па Гродзенскай вобласці прайшоўся тарнада. Мінулыя выхадныя адзначыліся дзіўнымі анамаліямі надвор'я. У многіх раёнах былі пабітыя тэмпературныя рэкорды. У прыватнасці, у Брэсце было 36,3 градуса, а ў Пінску 35,6. У той жа час анамальная спёка прывяла да заліў са шквалістым ветрам. Магутны дождж затапіў Гродна, а ў Смаргонскім і Астравецкім раёнах зафіксавалі тарнада. Смерч валіў дрэвы, зрываў дахі з дамоў і пераносіў цюкі з сенам на сотні метраў. Але на гэтым тыдні экстрэмальныя умовы надвор'я працягнуцца. У Беларусі ідзе анамальная спёка, і на бліжэйшыя дні абвешчаны максімальны чырвоны ўзровень небяспекі. Так, у аўторак на поўдні Беларусі паветра прагрэецца да 36 градусаў, а ў чацвер максімальная тэмпература можа дасягнуць 40. За хабары затрымалі топ-менеджера аднаго з дзяржаўных машынабудаўнічых прадпрыемстваў. Па інфармацыі следства, 63-гадовы мужчына за садзейнічанне ў заключэнні дамовы браў каштоўныя падарункі ад прадстаўнікоў замежных камерцыйных фірм. Прычым браў не толькі грашыма. Карупцыянер атрымліваў у падарунак маёмасць, а таксама каштоўныя аўто. Усяго, як сцвярджаецца злачынным шляхам, фігурант атрымаў звыш 200 000 беларускіх рублёў. Супраць топ-менеджера неназванага прадпрыемства завялі крымінальную справу за атрыманне хабару ў асабліва буйным памеры, а таксама атрыманне хабару паўторна. Санкцыі гэтага артыкула прадугледжваюць да 10 гадоў пазбаўлення волі. У спробах надурыць даверлівых беларусаў махляры прыдумляюць новыя схемы. І на некаторыя не павесціся вельмі складана. Адну са схем могуць разыгрываць каля банкаматаў. Зламыснікі пакідаюць банкаўскую картку ўнутры альбо побач і чакаюць, пакуль нейкі выпадковы чалавек возьме яе ў рукі. Пасля гэтага вакол яго з'яўляецца псеўдагаспадар пластыку разам з падстаўнымі сведкамі. Яны пачынаюць абвінавачваць ахвяру ў крадзяжы вялікай сумы, якая нібыта ляжала на картцы, а страх і паніку выклікаюць тым, што на ёй засталіся адбіткі пальцаў. Пасля гэтага махляры прапануюць вырашыць пытанне на месцы, не выклікаючы міліцыю. І разлік робіцца на тое, што спалоханая ахвяра захоча як мага хутчэй пазбегнуць канфлікту і аддасць ашуканцам свае грошы. Спецыялісты раяць у такой сітуацыі увогуле не браць чужых картак у рукі, а калі каля банкамата да вас пачынаюць падыходзіць незнаёмыя людзі і нешта патрабаваць, то не трэба уступаць з імі ў спрэчкі і тым больш перадаваць ім свае
грошы. Другая пастка заключаецца ў тым, што жулікі рассылаюць паведамленні ахвярам, нібыта на іх бонуснай картцы Еўраопта назапасіліся вялікія бонусы, якія хутка згараць. І каб іх забраць, трэба зайсці на сайт і ўвесці персанальныя даныя ці спампаваць адмысловы дадатак. Вядома, і мабільная праграма, і інтэрнэт-старонка з'яўляюцца махлярскімі, і калі там пакінуць банкаўскія звесткі, то ашуканцы здымуць усе грошы з рахунку. Таму мы ў чарговы раз хочам нагадаць вам аб правілах інтэрнэт-бяспекі. Ніколі не паведамляйце персанальныя даныя і банкаўскія рэквізіты незнаёмцам па тэлефоне, асабліва калі вам тэлефануюць праз месенджер, а лепш увогуле не адказваць на званкі з незнаёмых нумароў. Кур'ёзная сітуацыя адбылася ў Дзятлаве. Чыноўнікі засялілі сірату не ў тую кватэру, а калі жанчына зрабіла рамонт, то ёй загадалі памяняцца жытлом з суседам. Жыхарка райцэнтра на Гродзеншчыне Вольга вырасла ў дзіцячым доме і шмат гадоў стаяла ў чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў. Летась ёй, як сіраце, выдалі трохпакаёвую кватэру ў новым доме. Жанчына засялілася туды з 2 дзецьмі, зрабіла рамонт і абсталявала жытло пад сябе, выдаткаваўшы на ўсё больш за 10 000 беларускіх рублёў. Аднак праз год Вользе пазванілі камунальнікі і заявілі, што пры здачы дома забудоўшчык пераблытаў нумарацыю кватэр, і насамрэч яна павінна жыць у іншай. Жанчыне проста прапанавалі пераехаць без кампенсацыі, а на просьбу неяк дамовіцца і перапісаць дакументы адказалі адмовай. У выніку Вольга звярнулася ў пракуратуру і СМІ, а таксама запісала ролік у TikTok. Чыноўнікі пацвердзілі, што забудоўшчык дапусціў памылку, а майстар жылфонду не заўважыў яе падчас прыёмкі. Праблема звялася да банальнай бюракратыі. Праз тое, што адна кватэра будавалася за бюджэтныя сродкі, а другая з'яўляецца арэнднай, яны лічацца 2 рознымі катэгорыямі жылля. У выніку ўлады заявілі, што пастараюцца урэгуляваць сітуацыю на ўзроўні дакументаў, і сям'і пераязджаць не давядзецца. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.